ты распавядаеш пра нейкую беларускасць, пра нейкую нацыянальную беларускую, не расейскую ідэю, і робіш гэта па-расейску. Калі ты робіш гэта па-расейску, ты ёбаны раб. Ёбаны раб сваёй свядомасці, якая не ўспрымае беларускую мову. Пры тым, што ты там усхваляеш беларускасць і ўсё беларускае, беларускую гісторыю і так далей. Ты ёбаны раб уласнага менталітэту. Ты ёбаны раб грамадства, на якое ты спіхваеш, нібыта, калі ты пачнеш размаўляць па-беларуску, яны не будуць цябе разумець. Ты ёбаны раб сваіх бацькоў, калі ты спісваеш сваё жаданне размаўляць расейскую, праз тое, што мае ж бацькі размаўлялі па-расейску, і мне так зручней. Ты, блядь, проста ёбаны раб. Ты не можаш адмовіцца ад таго, што табе не патрэбна. Ты супярэчыш сам сабе. І гэта я магу сказаць кожнаму, хто выступае за штосьці беларускае, за штосьці нацыянальнае, за штосьці такое, дзе Беларусь мае быць на першым месцы. І калі ён робіць гэта не беларускай мовай, а тым больш, калі ён робіць гэта расейскай мовай, ён проста ёбаны раб. Або проста зраднік. Зраднік, якому прынцыпы партыі не дазваляюць рабіць гэта на мове ягонага ворага.